Чым ганарыцца наша Беларусь? Помнікамі архітэктуры, культурным скарбам, прыроднымі багаццямі. Нашы лясы, азёры – гэта наогул агульныя чалавечыя каштоўнасці. Чым жа ганарыцца наш лельчыцкі край? Ці ведаеце вы? У працэсе абуджэння гістарычнай памяці народа, вяртання яго да сваіх вытокаў, сваёй гісторыі, асобае месца павінна заняць асэнсаванне духоўнай спадчыны сваёй зямлі. І именно тут перапляліся наша гісторыя і культура, мова і прырода. Дзесьці тут у глыбіні карані нашай нацыянальнасці, нашай самабытнасці, культуры. Гэта наша скарбніца, наша запаветнае багацце. Тое адзінае святое, без чаго не можа жыць ні асобны чалавек, ні нацыя. Каго з нас не цікавіць, адкуль узялася назва яго роднага паселішча? Знайсці правільны адказ на такое пытанне не зусім проста. Хоць цікавасць не праходзіць, не страчваецца на працягу гадоў. Назва вёскі, пасёлка, горада, вуліцы, дзе ты жывеш, не павінны заставацца доўга таямніцай. Гэта народнае паэтычнае афармленне краіны. Яны апавядаюць пра характар народа, яго гісторыю, яго схільнасці і асаблівасці побыту. Пісаў пра назвы ўвогуле вядомы рускі пісьменнік Канстанцін Паўстоўскі. Назвы скрозь, яны вакол нас. Яны жывуць сваім асабістым і агульным з намі жыццём. Яны засведчуюць месца нараджэння чалавека, яго жыхарства, вучобы, працы, адпачынку. Таму яны, як і прозвішча або імя, самыя жывыя словы. Аб цікавасці чалавека да паходжання назвы свайго паселішча і мясцовасцей наваколля сведчаць шматлікія тапонімы. Своеасаблівыя знакі ўказальнікі старажытнай паляшуцкай культуры. Яны данеслі да нас дух гісторыі, заняткі людзей у далёкім мінулым, адметнасці іх побыту, характар краявіду, рэаліі навакольнага асяроддзя. Мой родны край, пасёлак мой, люблю цябе ўсёй душой, прыгожасць вуліц і дамоў, пяшчотнасць сонца і палёў, тваё пахучае паветра, красу, ласкавасць, дабрыню. Тут нарадзілася, жыву. Мой родны кот, цябе люблю. Гэтыя паэтычныя радкі напісала, будучы яшчэ вучаніцай, ураджэнка Лельчыц, цяпер студэнтка універсітэта імя Францыска Скарыны, Галіна Курбака. Спытаю беларуса, якая птушка з'яўляецца сімвалам яго краю, і ён, не задумваючыся, адкажа: бусел, бацян. У беларускім палесе белы бусел увогуле сімвал прастораў. Нават старажытнага башка называлі ласкава лелька. Магчыма, і назва лельчыцаў ідзе ад бусла. На мясцовым дыялекце лель. Чуеце, як прыгожа, светла, хоць вочы прыжмур ад белі, гучыць ёмістае і чыстае лель. І на гербе гарадскога пасёлка і раёна распрасцёр крылы, выпрастаў чырвоныя ногі і выцягнуў у неба доўгую шыю бусел лель. У блакітным небе плыве белы бусел. Раскінуўшы вялікія крылы ў адну роўную лінію, ён павольна паварочваецца то адным, то другім бокам. У небе ні хмурынкі. Назіраючы за гэтай птушкай, міжвольна разумееш, што менавіта яна напамінае аб родных мясцінах. І заўсёды, наведваючы родныя мясціны, прыкмячаем, дзе вёска, дзе жыта ў поле каласіцца, там абавязкова сустрэнеш буслоў. А калі надыходзіць час жніва, яны павольна ходзяць і паважна пазіраюць, як сапраўдныя гаспадары нівы. Нездарма кажуць у народзе: дзе селіцца бусел, там працягваецца жыццё. Звернемся да назвы Лельчыцы, якую носіць наш гарадскі пасёлак, цэнтр раёна Гомельскай вобласці. З фармальнага пункту погляду назва Лельчыцы утворана ад антрапоніма лелька. Роднаснымі дадзеныя геаграфічнай назве з'яўляюцца наступныя: Лялюшчына, вёска Маладзежынскага раёна Мінскай вобласці, Лялькаўшчына, вёска Гарадоцкага раёна Віцебскай вобласці, Лялюшы, вёска Воранаўскага раёна Гродзенскай вобласці, Лялюгі, вёска Шумелінскага раёна Віцебскай вобласці, Лялянцы, вёска Воранаўскага раёна Гродзенскай вобласці, Лелікава, вёска Копрынскага раёна Брэсцкай вобласці. Утварыліся пералічаныя найменні ад наймення бусла або птушкі казадоя. Чым гэта тлумачыцца? Буслы па павер'ях прыносяць дзяцей.
Адсюль становіцца зразумелай сувязь слоў тыпу лялека, якое ў некаторых беларускіх гаворках служыць для абазначэння бусла. І слова ляля, дзіця, немаўля. Ад слова ляля ўтварылася слова лялька. Лялька – тое ж дзіця, толькі несапраўднае. У рускай мове ёсць слова лялеяць, песціць, мілаваць, лашчыць, а яшчэ калыхаць, бережна насіць дзіця. У дадзеным выпадку можна гаварыць аб суаднеснасці гэтага слова з найменнем славянска-язычніцкага бога Леля, аналагам антычнага Купідона, бога кахання. Што ж датычыцца птушак, то яны ўвогуле асэнсоўваліся як носьбіты душы. Казадой, лялёк, ляляка, лелек з'яўляецца начной птушкай і таму здаўна лічыўся істотай іншасвету, з якім звязаны душы памерлых і душы народжаных дзяцей. Цяпер заглыбімся ў гісторыю паселішча, каб параўнаць гучанне назвы ў часы яе ўзнікнення і ў цяперашні час. Лельчыцы – мястэчка, вядомае з 16 стагоддзя у мазырскім павеце Вялікага княства Літоўскага. З 1795 года у складзе Расіі, цэнтр воласці мазырскага павета. Гарадскі пасёлак з 27 ліпеня 1938 года. Цэнтр аднайменнага раёна Гомельскай вобласці. Знаходзіцца на левым беразе ракі Убарць, правы прыток Прыпяці, на паўднёвым усходзе Палесся. Так, скупыя радкі беларускай савецкай энцыклапедыі паведамляюць пра гісторыю нашага палескага кутка. Магчыма, паселішча існавала ўжо ў 15 стагоддзі, але дакладна гэта пакуль не высветлена. Вядома, што 31 мая 1412 года вялікі князь Вітаўт падарваў сваё ўладанне Убарць з усімі сёламі віленскаму біскупу Мікалаю і яго пераемнікам. Паводле пазнейшага 1581 года рэестра падымнага ў Субарці ў кіеўскім павеце. У ёй было 10 сёлаў, якія пералічаны толькі ў інвентары маёнтка Убарць за 1763 год. Сярод іх сяло Лейчыцы. Апроч гэтага, 8 жніўня 1567 года кароль і вялікі князь Жыгімонт Аўгуст сваім прывілеем дазволіў віленскаму біскупу Валер'яну на яго просьбу зазнаваць у маёнтку Убарць мястэчка, паселіць там людзей, арганізаваць штотыднёвыя таргі ў чацвер і вольныя кірмашы адзін раз на год у дзень 3 каралёў, а таксама мець корчмы. Прывілей не змяшчае назвы мястэчка, але, верагодна, яно ў той час было заснавана каля панскага двара Ленчыцы, які упамінаецца 19 студзеня 1622 года у Убарскай воласці мазырскага павета Вялікага княства Літоўскага, як уласнасць каталіцкай царквы і знаходзілася ва ўладанні віленскага біскупа. 25 красавіка 1650 года у Лельчыцах згадваецца касцёл. Сяло было цэнтрам парафіі. З 1874 года уласнасць графа Тышкевіча. З 1924 года цэнтр раёна. З 1938 года гарадскі пасёлак. У 1962-1965 годзе у мазырскім раёне. Такім чынам, можна заўважыць, што гучанне назвы з цягам часу мянялася. Лейчыцы, Ленчыцы, Лельчыцы. Слово «ленчицы» походит з легенды про паходжанне назвы паселішча. Нашы продкі-палешукі калісьці з'яўляліся уласнасцю графа Чыцкага. Граф быў багаты, але славіўся граф і сваёю жорсткасцю. Ён быў жорсткі ў адносінах не толькі для сялян, але да сваёй роднай дачкі. Аднойчы да графа ў госці прыехаў ваявода з Брэста. Ён папрасіў у графа рукі яго дачкі. Граф быў не супраць парадніцы з ваяводай, але супрацівілася дзяўчына. Тады граф раззлаваўся і загадаў адвесці яе на Палессе, у глухую вёску. Алена, так звалі дзяўчыну, заплакала, але ўпрошваць бацьку не стала. Праз 2 дні яна з няняй уехала з дому ў вёску. Аднойчы туды прыехаў граф з ваяводай. Граф абвесціў ваяводу мужам дачкі. Дзяўчына горка плакала, а потым выскачыла праз акно. Да самай раніцы шукалі дзяўчыну па ўсёй вёсцы, але безвынікова. І толькі калі развіднела на беразе ракі, дзе любіла сябе дзяўчына, заўважылі белую хусцінку.
Граф загадаў перайменаваць вёску ў памяць сваёй дачкі Ленчыцыны. Дзяўчына вельмі любіла жыхароў вёскі і дапамагала ім у бядзе. Тым жа плацілі ёй і жыхары, і часта называлі яе не Ленай, а лялькай. Вось адсюль і пайшло Лельчыца. Паводле іншага падання, некалі ўладарыў тут польскі пан Чыцкі. Аднойчы вясною прыехаў ён сюды не адзін, а з дачкой Алёнай. Аднойчы раніцай пабегла яна гуляць да рэчкі, ды так і не вярнулася. Ніхто не заўважыў, як яна ўтапілася ў рэчцы. Пан вельмі любіў сваю адзіную дачку, таму у памяць аб ёй пабудаваў на беразе ракі капліцу, дзе пахаваў Алёну. Место тое сталі называць Ленай Чыцкай. У выніку моўных змен атрымалася Ленчыца. Яшчэ адна легенда праведзена ў аповесці Эдуарда Скобелева. Захапіўшы Кіеў, сталі баскакі мучыць людзей, помсціць за тое, што яны змагаліся мужна і пабілі ворагаў незвычайных. Пад здзекамі нехта з князёў прагаварыўся. Быццам недзе ў лясах схавалі язычнікі яшчэ князя Владзіміра залаты лік Леля, ляснога бога. Ростам каля 4 аршын. Здзівіліся баскакі, загадалі сваім воінам адшукаць скарб. 3 гады крушылі ворагі па лясах, зазіралі ў кожную вёску, пасылалі лазутчыкаў. З цяжкасцямі, але дабраліся баскакі да запаведнага вострава. І ўжо ладзілі саднік, каб весці здабычу хану. Ды вось балота вакол вострава не замярзала. Пагналі баскакі воінаў праз балота, ды падтанулі тыя. І адступілі чужаземцы, балбочачы страху. Лельчы, Лельчы, паўтаралі па-свойму імя нашага бога. Так вось і стала прызывацца тое месца, дзе спынілася варожае войска. Лельчыца. Прапанаванае вучэбнае даследаванне – гэта жывая і цікавая праца. Ахоплівае вялікае кола пытанняў, вывучэнне гісторыі, паходжання, граматычных і словаўтваральных прымет тапоніма Лельчыцы. Прывучае не толькі глядзець, але і бачыць, не толькі ведаць, але і разумець. Можна з упэўненасцю сказаць, што зрабіўшы спробу растлумачыць паходжанне назвы Лельчыцы, можна даведацца больш пра гісторыю сваёй малой радзімы і паглыбіцца ў секрэты паходжання слоў і назв. У кожнага чалавека, які меў шчасце некалі нарадзіцца на нашай зялёнай, такой маленькай і такой неабдымнай зямлі, абавязкова ёсць свой горшы, ласкавы і чым-либо непаўторны край, які ў вялікім і шырокім паняцці радзімы займае звычайна невялікае звыклае месца. Такі край заўсёды твой цэлы свет, і як ён вырастае ў тваёй душы, як шырыцца і запаўняе ўсяго цябе высакароднай гордасцю, светлай радасцю, ужо нават адным толькі напамінкам пра сябе, выпадковай згадкаю пра знаёмыя табе з дзяцінства мясціны.